Гости у студии. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя радыёслухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. У нас сёння госці, і госці гэтыя вельмі вумныя. Вось перад тым, як мы ўключылі наш прамы эфір, не прамы эфір, перад тым, як мы ўключылі нашу запіс, мы доўга спрачаліся, як жа іх прадставіць, бо былі розныя меркаванні, а перад мной айцішнікі, і ў іх кожная драбяза мае значэнне. Не можна так проста ўзяць і выкарыстаць слова ментар, настаўнік, учитель, выкладчык, стварыцель, распрацоўшчык. Не можна, трэба спачатку прааналізаваць, да ўсяго дакалупацца, ну і ўжо пасля выкарыстаць слова настаўнікі і распрацоўшчыкі. Можна я вас так назову? Можна. Так, перада мной сёння Макс Угорыч і Віталь Дзервановскі, якія маюць дачыненне, па-першае, да Карла-клуба, ужо вядомага вам па мінулым годзе, бо менавіта тады стварылася гэтая ініцыятыва рыхтаваць для мэтаў касцёла вумных падлеткаў, якія будуць дапамагаць нам у IT-справах. Ну, а таксама яшчэ стварылася, сама сабой, напэўна, новая класная гульня. Я ў яе сёння гуляла. Хвала Хрысту. У мяне да вас пытанне, чаму пры кожным неправільным адказе на гэтае на пытанне гульні я ўвесь час падаю і б'юся аб зямлю? Не можна было, што ли, пашкадаваць чалавека, які прыняў у гэтым удзел? Была спроба, таму што вы не першая, хто прасіў, выказваў такую просьбу, і мы нават на яе адгукнуліся. Мы не ігнаруем водгукі і просьбы нашых... Я вас прям бачу. Так, і мы паспрабавалі, перарабілі, і стала нецікава. То бок спачатку чалавек падал, бился, і была кровь на экране яшчэ, ці што? А цяпер он просто мягка падае. Не, мы перарабілі на той лад, што гульня не заканчивалася, ну, можна было працягнуць, і было нецікава. Ясна, мне сёння стала нецікава. Я 3 раза пачала з пытання, хто ёсць для нас Бог, адказала айцом, і не, вы ўсё роўна шваркаеце меня аб зямлю. Я спампавала гэтае мабільнае прыкладанне. Сёння гаворка ў нас ідзе не о папяровых гульнях. Сёння гаворка ў нас ідзе о самых сапраўдных гульнях, якія вось выглядаюць вось так. Гэта мабільнае прыкладанне з назвай «Хто хоча на неба», і яго можна спампаваць вось літаральна на любы смартфон, і ў яго гуляцца. Для ўсіх тыпаў яно распрацована, ці не для ўсіх? Толькі для Android. Тых, хто карыстаецца Apple, калі ласка, атыдзіце ад экранаў. Альбо пачакайце. Мы вас потым пазавем, пазней, крышачку. Раскажыце, калі ласка, як прыйшла да вас ідэя заняцца такімі тыпамі гульняў, а не папяровымі, бо у мінулым годзе, у пазамінулым, гэта ўжо было колькі? 3 гады таму. 3 гады таму. 3. У 2021 годзе выйшла гульня, файная гульня, тыраж якой дагэтуль ажно ляжыць у нас на шафе. У вас таксама? У нас таксама яшчэ 5 штук. Ёсць гульні. Гэта былі папяровыя гульні, гульня хадзілка сямейная, якая была накіравана на дапамогу Буцлаву. Перайшлі на такія гульні. Што паспрыяла? Хто ініцыятар, адкуль ідэя? Раскажыце пра гэта, калі ласка, падрабязней. Не магу новую думку пачаць, пакуль тую не закончу. У 22-м годзе. Прабачце. Трэба, ну, давай так, я больш буду пра Карл-клуб расказваць, а Віталік пра гульню, каб нам прасцей было. Сёння наша перадача пройдзе ў фармаце і то. Гэта наш любімы фармат на Радыё Марыя, цяпер мы і пра то хочам, і пра гэта. Я пачну, таму што гэтая гульня з'явілася не сама па сабе дзеля гульні, а як праект каманды Карл-клуб, то есть гэта існуючы клуб, які быў запрошаны ў гэтым годзе на першы IT такую канферэнцыю, спаборніцтва, якое называецца «Хакатон», праходзіла ў Навагрудку ў маі ў гэтым годзе. І вось мы, як клуб, былі запрошаны паміж, там, сколькі было, 9, здаецца, каманд, адной з 9 каманд, і трэба было зрабіць нейкі праект. У нас клуб, які удзельнікамі якого пераважна з'яўляюцца дзеці, падлеткі, якіх мы навучаем асновам праграмавання, і таму трэба было нешта такое хутка, проста прыдумаць, распрацаваць і дастаткова хутка распрацаваць, таму што у красавіку нас запрасілі, а ў маі ўжо быў хакатон. І вось таму з'явілася ідэя такую зрабіць гульню на нешта накшталт вядомай тэлевізійнай гульні «Хто хоча стаць мільянерам», але на тэму катэхізіса. Вось.
Ці можна сказаць, што гэтая гульня гэта як бы справаздача за год праведзены разам з удзельнікамі клубу і то бок іх напрацоўкі, якім яны навучыліся цягам года з вамі. Не спецыяльна, але выйшаў такі дыпломны курсовы праект нашых навучэнцаў. Чыя была ідэя? Агульная? Не памятаю, цяжка сказаць, яна перабіраліся варыянты услуг, ведаеце, як это ў этой гульні, што дзе калі, яны так, все 6 чалавек, кожны там па слову выказвае, а потом раз, і ідэя з'явілася. У вас калі такой мозгавы штурм адбываецца, вы записываеце адразу ці просто в паветра? У паветра летае. То бок можна што-небудзь такое важнае згубіць? Не, то, што важнае, то, што забываецца, значит, не было неважным. Колькі вас было тых, хто прымаў удзел у гэтай распрацоўкі і які ўзрост удзельнікаў? Нас на хакатон паехала 5 чалавек, 3 дарослых і вось двое нашых навучэнцаў. Не ўсе паехалі, не ўсіх атрымалася, таму вось мы да праграмавання, да праграмнага коду мелі дачыненне вось такі мы з Віталікам і 2 нашых студэнта. Аліна, яна наш ідэйны кіраўнік. Якое было пытанне яшчэ раз, на што я доказваю? У меня было пытанне, колькі вас было і колькі вам было год на той момант, калі вы стварылі вось гэта біць чалавека аб зямлю за неправільныя адказы. Трое дарослых і двое падлеткаў. Ага. Падлеткам 14-17 гадоў было. Ад іх былі самыя актуальныя ідэі, як развіваць гэтую гульню? Як гэты шарик, балонік мусіць падымацца ў паветра? Хто гэта вось прыдумал? Вот все. Про шарик, мне кажется, это я придумал, это меня надо бить. Мне цікаво, чому таким сумным сидит Виталий? Они с вами не консультовалися? Не, я долучыўся да праекту, да клуба толькі за пару тыдняў да хакатона і там напісаў пару строк коду. Пару строк. Ну, для мяне гэта так не шмат. Трошкі змяніў логіку, дапамог у некім там функцыянале, напісаць прасцей штосьці, вось. І таму асноўную ідэю я ўжо атрымаў, далучыўшыся да клубу, не ўдзельнічаў у падрыхтоўцы гэтых заданняў і задумался. Виталик, и он больше профессионал в этой теме, потому что я, то есть для меня Java, то есть Android распрацоўка это хобби, я іншым займаюся, а вот он как раз Java распрацоўшчык. Там ён пришел, ну и порядок. Все, что мы там напридумали. Распрацоўшчык на Java и на іншым языку, на Kotlin. Вось. И для мяне гэта было прасцей так уліцца ў гэтым. Виталий, вы католик? Так. Это нормальное пытанне для Радыё Марыя, правда? Ну, просто мне цікава. Я ведаю, што вось, калі была справаздача па хакатоне, казалі, што не абавязкова католікі ў ім удзельнічалі, былі людзі розных канфесій, нават не веруючыя, таму пытанне адсюль. То бок вы прыйшлі, і вось гэтыя пытанні, вось, якія складаюць гульню, яны для вас не былі сюрпрызам, і вы не сказалі, што за пытанне, давайте іх как-нибудь апгрэйдзім, няхай будзе не пра... Я падыходзіў да праекту так, як распрацоўшчык на абычнай працы айтишнай. Я выконваю тое, што мне кажуць выконваць. Сэнс пытанняў, тыя тэксты, якія ў праграме, я не задаю пытанні наконт іх. Над гэтым працую аналітыкі з заказнікамі. Это вот слухаеш вось гэта, як быццам бы мелодыя нейкая, такая прыгожая з какого-то іншага свету. Не, часам у меня былі пытанні, я іх задаваў і Максіму, і Аліне, і мы знаходзілі такія вырашэнні агульныя. Пытанне такого кшталту, то давайте прааналізуем слово «настаўнік». Ну, не. Дарэчы, хто ствараў пытанне? Адкуль яны назбіраліся і колькі іх? Пытанняў пакуль што не шмат. Адно. Хто ёсць нам Бог? Не, гэта генерацыя выпадковых рандомнасць, гэта трэба дапрацаваць, каб яна выключала тое, што ўжо было. Калі чалавек пачынае спершу нанова, то патрэбна, каб яны змяняліся. На кожны, там 15 узроўняў складанасці, і на кожны ўзровень дзеці па 6 пытанняў.
больш па 7, больш за 100 пытанняў. Таму калі яны паўтараюцца, значит вы вельмі часта падалі, вельмі часта пачыналі заново. Я упала толькі па аднаму разу ў кожным сеце. І вы мне не далі шансу взлететь на неба. То бок вы мои все спробы зарубілі на карму. Там ёсць такая рэч, можна уровень складанасці зрабіць не складанае, прасцей. А я таксама не разабралася, дзе гэта робіцца. Это вам вось адваротная сувязь. Бо я, па-першае, не зразумела, на какім узроўні я знаходжуся. Ну, мне кажуць, малайчынка. Нет, чтобы там сказать, малайчынка, ты толькі што упала на першым узроўні, таму ты навекі вечных застанешься на ім же. Нет, я вот тут на вашем блакитном небе, как этот вот, я не ведаю, как песку крышинка летала и чакала, калі вы мне адтуль зрынеце на зямлю. Запишите, калі ласка, вось гэта. Трэба, каб паказвалі чалавеку, дзе ён знаходзіцца ўвогуле. Бачыце, я занурылася на самой справе в гульню, і вам таго ж самага рая. Дарэчы, а колькі спампоўванняў зараз ёсць? 96. Трэба сотачку. Сёння 97 уже, напэўна. Я ж сёння уже спампавала. Усіх, хто цяпер нас глядзіць, я прашу, калі ласка, не глядзіце так проста, адкрыйце свае смартфоны, зайдзіце ў прыкладанне Google Play, і напішыце там, хто хоча на неба. Ты пачынаеш пісаць, хто хоча, і ён тебе адразу разумее. Вось што мне спадабалася. То бок, напэўна, на беларускай мове яму ніхто не піша, хто хоча. І вось гэта вельмі аблягчае гэты працэс. Так што зрабіце гэта прямо цяпер, і хай спампоўванняў будзе болей. А хто адказвае за карэктнасць пытанняў? Біскупская камісія? Не, пакуль што не. Это трэба трошки наперад, я яшчэ раскажу, якая ўвогуле канечная мэта гэтай гульні. Это такі прадпраект. Але на данный момант у нас, я не пералічу, давайте, можа, про Карл Клуб трошки это скажу, у нашего клуба ёсць духовны дорадчык, ксёндз Андрэй. Мы не пачыналі про Карла Клуб. Так, але... Давайте парадачка прытрымлівацца. Давайте, але калі так ужо, то ёсць у нас ксёндз Андрэй Сіповіч, якому мы гэтае пытанне паказалі. Ён там з парачкай паспрачаўся, але большую часть прыняў. Гэта калі вы пытаецеся пра карэктнасць тэалагічную. Так. А калі пра рэдактарскую працу, то яшчэ нашаму клубу дапамагае сястра Фаўстына Адамовіч, якая садзілася ў эти пытанні, якая, дарэчы, дапамагла нам некалькі пытанняў саставіць, напрыстала сваю базу, якую мы ўзялі, і яшчэ згадзілася рэдактаваць тэксты ўсіх нашых гульняў, можа не ўсіх, але вось гэтай і наступнай. Гульняў будзе шмат. Так, забегаючы наперад, увогуле мы хочам, і гэтая думка яшчэ была нават да хакатону, зрабіць такую рэч у дапамогу падрыхтоўвацца да першай камуніі. Вось, такі праект, які мы хочам яго зрабіць, аўтастрада да неба яна будзе называцца, пакуль што такая... Там тебя будет не вертикально скидывать, а что-нибудь бить на горизонтальной плоскости? Можа, аўтаварыя будзе імітавацца. Не, это жарт, але будзе такая, плануецца, і мы працуем у гэтым кірунку такая гульня. Такую гульню зрабіць хутка для хакатона там за тыдзень было цяжка, таму мы зрабілі такую пакуль што ў відзе віктарынкі. Там гульня будзе больш мастацкая, там будуць розныя камп'ютарная графіка, там будуць шмат, не 100 пытанняў там будзе, спадзяюся, 1500 мы наберем і хочам папрасіць і запрасіць да праекту, і мы гэты праект хочам рабіць разам з катэхэтамі, якія, думаю, што таксама адчуваюць гэтую патрэбу, раздзяляюць нашу думку аб неабходнасці такой праграмы падрыхтоўцы да першай камуніі, і асабліва дзяцей, якія з парафіях, якія меншых парафіях, дзе, скажем так, не такія вялікія мощнасці производственныя, скажем, катэхэтаў. Вось, і гэтая гульня, яна будзе зараз паступова развівацца, і пытанні будуць нарастаць, собирацца. Пакуль што гэтыя пытанні, якія былі на тых 100 з нечым пытанню, былі распрацаваны, там большую частку, напэўна, мы з Алінай прыдумалі і папрасілі нашых студэнтаў, все наші студэнты прыслалі недзе па 20 пытанняў нам
яшчэ з бацькамі, не з бацькамі самі составлялі пытанні, которые былі вельмі якасныя. Нам спадабалася. То бок праца над гульнёй захлыснула цэлы кам'юніці розных людзей, і кожны дапамагаў як мог. Макса, навошта вам это? Не ведаю, это такая, наверное, концепция служения, якая нечто хочется рабіць, а рабіць праграмісты мало што умеем, кроме того, что мы умеем вельмі. А вы хіба мала робіце? У якасці служэння? Просто вось па жыцці. Ведаю, што, пра Максіма дакладна ведаю, што ён мае шмат адказнасцяў. Мы там скончылі, про то, што вы кажаце, мы да гэтага года, да мінулага года з Алінай адказвалі за адзін каталіцкі ў Беларусі рух сямейнай служанскай духовнасці. Там ёсць кадэнцыі, яны ўсё вымераны, ўсё па датах, таму кадэнцыя выйшла, мы сілы засталіся, час застаўся, думаю, што такое зрабіць. Аліна пачала думаць, маліцца, і гэта быў дзень 5 ліпеня. 5 ліпеня она открыла Википедию, там это день беатификации благословенного Карла Акутиса. И это нас так дало штуршок и натхнение, как заснаваць, зрабіць такі вось клуб. І, забегаючы наперад, адначасова з намі пачала дзейнасць у Беларусі такая яшчэ одна ініцыятыўная каманда айцішнікаў, якія не ведаю, так атрымалася, што адначасова у нас з'явілася ідэя, мы пачалі сваю дзейнасць. У іх яны зрабілі восенню в лістападзе такую канферэнцыю, IT-канферэнцыю, IT for Christ. Вось, гэта там ксёндз Евгений Шаманович, гэта такія лідары, гэта асноўныя члены гэтай каманды, таксама браты Місан, Андрэй Віця, Дар'я Шур, і що там великая іх каманда. Вось, і мы адзін аднаму трошки дапамаглі, асабліва яны нам, таму што на эту канферэнцыю мы прыехалі з Алінай, каб там просто як удзельнікі, нешта пазнаёміцца, парасказваць пра сябе, пазнаёміцца з людзьмі, паслухаць, і вось адказваючы на пытанне, на што это табе, не мала ли часу ты маеш, падчас абеду мы хадзілі, знаёмілись, размаўлялі, падышоў Віталік, у якого 5 дзяцей, 5-го туды дачакалі, і кажа, вось, я маю таксама, я прафесійны андроід-распрацоўшчык, мне таксама нечага рабіць, шмат лішняга праца, 5 дзяцей всего лишь, вось, і хочацца нечым такім пазаймацца бесплатна і ў свабодны час. І долучыўся до нашай каманды. Просто я не адразу прыдумаў, як яго задзейнічаць, таму пазнаватаму яму пазваню. Можна было столькі ўсяго яшчэ паспець. Так, можна было разам больш зрабіць. Макс, ведаючы Аліну, мы не раз тут узгадваем імя Аліна, Аліна за кадрам сёння. Аліна была першым рэдактарам Радыё Марыя, менавіта дзякуючы яе малітве і думкам, якія прыходзяць ёй у галаву пасля гэтага, стварылася Радыё Марыя з нічога, калі Дух Святы летаў над зямлёю, а потым сталося ўсё. У мяне толькі адна парада. Пасля таго, як Алінка горача малілася, не падпускайце её к Вікіпедіі больше, бо гэта, бачыш, гэта мае какие-то такія наступствы, і которые включаюць в себя потом яшчэ 5 дзяцей чужога чалавека. То бок, яшчэ 5 дзяцей засталося без таты на час, калі тата быў заняты з вот этими вот шариками ў неба запускаць. Але ж мы шукалі, то есть Аліна не пашла по Вікіпедыю, што-нибудь нішае придумали. То есть, ни к чему не подпускай. Люди, после этого. Да. Бо это, бачишь, как-то это тектонические сдвиги потом за собой влячать. Расскажите про Карла Клуб. Калі ласка. Была у нас уже перадача гэтаму прысвечана, упэўнена, што не ўсе яе паглядзелі. Таму трэба да яго таксама, конечно, звярнуцца, бо такая з'ява, ведаеце, мне там падабаецца 2 момента. Першае, конечно, слово энтузиасты. Люди взяли і вынули адкульсьці гэтае слово, такое спрадвечнае, якое мала дзе выкарыстоўваецца, мне падаецца. Энтузиасты, хто яны? Это слово придумал Ксёндз Андрэй, я до конца не ведаю, ён придумал, а мы выкарысталі. Але классное слово.
Ну, нам таксама спадабалася, мы шукалі назву, что это такое, кто это такие, для каго. Школу праграмавання не хацелі так называць, таму што такі канцэпцыі асноўныя. Занадта бы шмат людзей прыйшло бы да вас. Шмат людзей мы запрашаем, знойдзем сілы, калі што падзелім там наступны год і папросім, запішам это ў ліст чакання. Таму это не страшно. Важна, каб было зразумець, што это такое. То есть мы хацелі, каб гэта была, то есть хацелі пасеяць зерне, якое потым прарасло. Чаму гэта служэнне, чаму мы там бясплатна робім? Робім для людзей, которые таксама вось хочуць нешта рабіць для Бога. Могуць проста не ўмеюць. То есть Віталік не хоча нешта рабіць для Бога і ўмее. Я там таксама трошки ўмею. А есть дзеці, которые вось хочуць, маюць талент, альбо хочуць яго раскрыць. Для таго, каб я выкарыстаць яго, правільна, скажем так. І ім трэба дапамагчы. Гэтую вось сферу IT і авалодзіць. Яна цяжкая. Сапраўды, не будем тут прымяншаць. Не так проста стаць айтишнікам, стаць праграмістам. І хочацца ім дапамагчы, каб гэты людзі потым выкарыстоўвалі талент. Таму у нас умова такая. Патрэбна мець ноутбук і жаданне атрымаць выкарыстаныя веды на служэнні Богу. А больш нічога не патрэбна. Я тут яшчэ, пакуль гатавалася да перадачы, напісала сабе серыю пытанняў з сарказмам. Ой, Віталік, давай ты. Ну так, вот ты сказаў, што трэба дапамагчы дзецям, каб яны потом гэтыя свае веды выкарысталі для карысці касцёла і для Бога. А они взяли и не выкористали. Пошли сами себе войнушку там программовать. Эти гульни, которые или какую-нибудь рулеточку казино онлайн. Вы допомогли. Что з гэтым рабіць? Як адследзіць? Не трэба адследзіць. Куды пайшлі вось веды, якія вы уклалі ў моладзь? А не трэба адслежваць. Няхай выкарыстоўваюць на што хочуць, на што ім сумленне падкажа. Просто это такие немножко, это не гаранты, это просто такі трошки фильтр, скажем так. Ну так грубо можна гучыць, ніякіх абавязкаў такого, што падпісваеш договор, што ты будзеш абавязаны выкарыстаць свае веды толькі на хвалу Божую рабіць. Нават чалавек можа нічога не рабіць, просто павучыцца і пайсці, нічога не патрабуем. Просто калі чалавек мае жаданне, то ён тут у гэтым клубе знойдзе выхад гэтага крыка душы, скажем, крыка душы, не крыка душы, як это сказаць. Я разумела, пачуцце, вот это ожидание, якое можа ён не можа знайсці, дзе мы выйсці, таму што не хапае ведаў. Чамусьці толькі раздзел пытанні сарказмам как-то мне алярм дасылае. Не все такие, как вы. Дзецям нічога сучасным не трэба, а яны ні ў чым не зацікаўленыя. Правакую. А вы такія вось з крыламі хлопцы, ляціце да іх, вучыць іх чамусьці, а яны такія: я не хочу сегодня туда ехаць. Шмат такіх сустрэлі? У нас у клубе не так шмат дзяцей, напэўна, па гэтай прычыне. Менавіта па гэтай прычыне. Але тыя, што ёсць, яны ўжо, значыць, прашлі гэты вот фільтр гэтага нежадання, нічога мець, нічога рабіць. Ваш клуб не дзеля заробку грошаў. А навошта вам тады шукаць як мага больш удзельнікаў? Калі мы вырашылі сеяць, так трэба пасеяць як мага больш, каб больш прарасло і больш плёну потым было. То бок реально ёсць мэта какую-то пэўную колькасць сабраць ахвочых, ці калі гэта будзе адзін чалавек, напрыклад? Не, але каб гэта было трохі жывей, гэтыя былі сустрэчы, аднаго малавата, каб хаця 5 было. І гэта і з другого боку тут і вельмі шмат, групу такую вельмі шмат цяжка сабраць, не патрэбна нават сабраць, таму што гэта не лекцыі па матэматыцы, або па інфарматыцы, якія можна выкладаць, і слухаю 100 000 чалавек аўдыторыю, взял мікрафон, і усе слушаюць, усе запісваюць усё. І гэта практычныя заняткі, і трэба дапамагаць, і кожнаму удзяліць час падчас лекцыі, больш за 10 чалавек цяжка. Таму калі 5 чалавек будзе ў групе, а лепш 10, то это... Захвочае долучыцца да Карла клуба, по-моему. Запрашаем. Мне так падаецца. Прошел год, вы год з імі займаліся. Якія у вас назіранні? Што за гэты год адбылося? Чаго вы дасягнулі, чаго не дасягнулі, што можна было б палепшыць? Гэта пытанне, да якога мозг праграміста павінен быў бы адрытавацца. Алінка, падкажы.
Віталіка мы знайшлі. Гэта было вельмі важна для нас, бо калі ёсць з кім параіцца, гэта заўсёды трошкі іншы настрой. І таксама канферэнцыя IT for Christ і вся гэта справа, гэта у нас быў такі пэўны момант, калі Макс вярнуўся з клуба, гэта была вясна, такой трошкі час такой, можа, не самы лепшы, і ён так шчыра сказаў, што ведаеш, Аліна, вось у нас клуб энтузіастаў, але я сам адчуваю, што сам пачынаю губляць гэты энтузіазм. Ну, быў такі там складаны у нас пэўны момант, і мы не ведалі, як мы з гэтага выйдзем з усяго. Але Дух Святы так пакіраваў, што якраз у гэты час пачалася ўсіх падрыхтоўка да хакатону, які для нас быў вельмі важным, бо гэта як быццам было другое крыло. І тое, што Віталік змог з намі паехаць на гэты хакатон, і тое, што ён, маючы такую вялікую сям'ю цудоўную, што ён і цудоўную жонку, напэўна, якая яму дазволіла займацца гэтай справай, што ён сказаў, так, я гатова вам дапамагчы, для нас гэта такой падарунак неба. І гэта тое, чаго нам не хапала на працягу года. Папросту можам больш моцнага спецыяліста, чым мы самі ёсць, і папросту такога аднадумца, з якім зможам абмеркаваць нейкія пытанні. І гэта такі наш... Для нас гэта мы сапраўды з Максам абмяркоўваем гэту тэму і радаемся, што будзе ў нашай камандзе ўжо больш такой дасведчаны праграміст, менавіта Android-праграміст. І, дякуем Богу за яго. А дети, эти, которые ходили, их было на початку 4, да? Не. 5, а на конце стало колькі? 3. А конверсия, колькі пачынала там у вас от початку? На такую першую знакомительную устройство пришло 8, а потом 5. А потом 3 дожило до конца? Да, 3 дожило до конца. А з чым гэта звязана? На першай... Гэта быў эксперыментальны такі праект, таму што, можа, я на першай лекцыі зашмат даў складанага матэрыялу, не ведаю, але у нас вось гэты не ліміт, а, кажам, узровень возрастной ад 14 до 17 гадоў. Некалькі папрасілася 13-гадовых, і яны прыйшлі такой на першую знакамітную сустрэчу. Вось, гэта быў такі проста адбор. Я лічу, таму што, сапраўды ранавата. Менш за 14 гадоў гэта вось праграмаванне асвоіць цяжкавата. Не ведаю, Віталік, можа, іншае меркаванне мае. Дарэчы, вось у мяне было пытанне наконт, будзе другі клас, быў вось першы клас, і яны засталіся, напэўна, гэтыя ребята, і будзе для іх працяг, і будзе новы набор. Як гэта будзе выглядаць? Гэта будзе прям ужо сістэма з рознымі класамі? Пакуль што, на данный момант, гэта яшчэ не сагласавана, але яшчэ месяц маем, пакуль што плануецца так. Набіраецца новы набор, і вось гэты курс, які мы робім, вот такі навучанне, чыста навучанне, гэта базавы курс, каб людзі маглі асвоіць, увогуле пазнаёміцца з праграмаваннем, пачаць там, скажем, круціцца, вярціцца, нешта нават мы маглі б ужо магчы нават самім нешта навучыцца і пачаць рабіць. То есть тую базу, якую тэарэтычную, без якой сам далей не пойдзеш. Вось, а далей гэта будзе зноў. Зараз такі першы курс для новых новабранцаў, скажем, не ведаю, іншы назваць іх, дзяцей, а тыя падлеткі, які у нас удзельнікі нашага клуба, які ўжо ёсць. Некаторым нават, яны могуць пасвячаць гэтай лекцыі, каб асвежыць, нешта ўзгадаць, нешта закрепіць, там некаторыя шмат прапускалі і згубілі, могуць гэта наверстаць, а далей мы ідзем, і вось гэтую праладу, як за аўтастрада да неба, мы разам робім, і мы сустракаемся, гэта практычныя заняткі, дзе мы прыдумваем далей гэты праект, раздаем заданні, і на такіх прымерах, альбо на прыкладах, прабачце, паказваем, расказваем. Это будзе выглядаць як было на хакатоне. То есть мы рабілі праект, не ўсе тых ведаў, якія мелі дзеці, не хапала, і мы тлумачылі, як што зрабіць, давалі заданні, адначасова тлумачылі, і вось яны рабілі. Слухайте, а чаму не дарослыя людзі?
бо з дарослых людзей можна было бы вырасціць добрых энтузіястаў. Шмат хто расчараваўся ў сваёй прафесіі, шмат хто хацеў бы ахвяравацца для касцёла, але для гэтага трэба там вот гэтыя веды. Чаму не ўзялі іх? Не то, што не ўзялі. Нам здаецца, што недобра мешаць такія групы, але калі будуць сілы, будуць единамышленнікі, такі вось як Віталій знайшоўся, яшчэ знаходзяцца і производственныя мощнасці, як я сказаў, будуць расці, то мы думаем і каб зрабіць такія выклады для дзяцей малодшых, больш малодшых, які яшчэ не дапраграмаваны, то не дараслі. Але у IT-сферы ёсць шмат іншых рэчаў, якія могуць рабіць нават і дзеці там 11-12 гадоў, туды самы Roblox. За дарослых. Так, нават лепш за дарослых, так. І можам таксама зрабіць такую групу для дарослых. Просто пакуль што гэта трэба, каб прайшло пару курсаў, каб до гэтага, хаця бы до гэтага дадумаць, разумець, ці зможам мы такія групы ввогуле шыць, і ці знойдзем мы людзей, які гэтым займаліся. І зноў пытанні сарказмам лезуць мне ў вочы. Вось ці не бывае адчування, што вы робіце столькі высілкаў, а па факту гэта нікому не трэба? Пришел ты домой, вот всю субботу ты займаўся з чужымі дзецьмі. Просто это пытанне бінарнае, так, да ці не, так, ну такі булева. То і то. Так, а тут ёсць пэўная градацыя, то есть бывае узровень гэтай неабходнасці, то есть вычуванне гэтай неабходнасці камусьці, і он падае, але не до нуля. То есть от такого адчування, што полный ноль, што вось гэта напэўна нікому не патрэбна, ўвогуле не трэба тут займацца, да такога ніколі не апускалася. Але трошки час ад часу больш энтузіазму, час ад часу менш. Віталь, а у вас? Я вось узгадываю наш удзел у хакатоне і тых дзетак, якія прымалі першую камунію той дзень. Мы на іх таксама тэставалі нашу прыладу. І я вось думаю, што трэба ўзгадваць гэты момант, калі дзеці сабіраліся вакол стола і хацелі адзін за адным там пачынаць гэтую гульню, пакуль што на нашых тады тэлефонах. Вось, і гэта так узмацняе такі веру, што у гэтым ёсць сэнс. І то есть гэты прадукт, гэтая гульня, яна для іх, а не для нас. Вось, і трэба бачыць гэты результат у іх. Гэта сакрэт, як не падаць духам? Можа быць. Надо яшчэ 97 чалавек цяпер прасіць, як ім было з шаріка падаць. Пра іх пачуцці. Там же можна, там ёсць такая кнопка «Пакінуць водгук». Там напісана, што ёсць 6 водгукаў, але мне іх не далі пачытаць. Чаму это? Да. Они, может, не долистали? Нет, я листала. Но не атрымалася. Я хотела паглядзець, а што там пішуць. Трэба праверыць. Такі католікі хейтер. Я-то бачу, там же 5 зорак. А што пішуць? Працягвайце, дзякуем, добрая справа. Ну, такія ж. То бок такой грунтоўныя крытыкі не пісалі яшчэ? Не, толькі пытались патрымаць. Нічого, я зараз скончу праграму, напишу вам. У меня тут яшчэ не ўсё разабрана, але прыемныя колеры. Толькі аб'ектыўна, не крытыка дзеля таго, каб... Я разумею, конечно. Слухай, я маю альтэрнатыўную мнение. Я же Радыё Марыя, я толькі за канструктыўную крытыку. Я увогуле супраць крытыкі на самой справе. Не, просто, калі тебя об землю б'юць этим шариком, то, как это? Пачаць узлёт, правіла выйсці. Ёсць яшчэ шанец выйсці, адсюль можна выйсці. Прыемны колер на самой справе. Прыемна, калі на тваём смартфоне штосьці адбываецца, і яно пафарбаванае ў родныя табе колеры, блакітныя і добрыя. І вельмі цешышся з таго, што ёсць такі шанец заліпнуць у гульне, і гэта не будуць, і гэта не будзе, я не ведаю, нешта такое кепскае, чаго і так шмат. Это не мы рабілі, это прафесійны мастак рабіў. Прафесійны мастак пафарбаваў вам экрану блакітны колер і нарисаваў вот эту тучку? Так. Опачки! Это дорого каштуе? Я не помню, недорого. Это мастак, это ваша знаёмая, і на смежным праекце працавала калісьці і дапамагала Радыё Марыя. Это Катя Фельманович. Я пазнала яе почерк. Так? Ну так. А чаму 15 000? Гэта метраў.
Гэта... А чаму 15 тысяч метраў? А я пачытаў, на якім узроўні ўжо... Жыве Бог? Не, да якога ўзроўню далеталі людзі максімальна на паветраным шары. А, то бок тут яшчэ Гэта з спатрэбілася Вікіпедыі інфармацыя. Так. Не, Вы все, калі ласка, в Вікіпедыю не ходзіце. Гэта небяспечна. Вось яно што робіцца. Ты сказаў, што ў гульні ёсць какая-то канчатковая мэта. Якая яна? Мэта не самой гульні, працэсу гульні, а распрацоўкі гульні, гэта то, што казаў, канчатковы праект «Автострада до неба». То есть мы распрацоўваем такую і тэхнічную базу, і базу пытанняў, якія будуць потым выкарыстоўвацца і там таксама. Вось тут мне пытанне задаюць, колькі сапраўдных багоў, ёсць цэлых 4 варыянты адказа і нават падказкі. Я паспрабую націснуць на бінокль. Он мне оставил 1-3, но я типа в себе не упэўнена, таму я нажму яшчэ на штосьці. Багоў не можа быць некалькі, падказвае мне Карла Акуціс. Это так мило. Там яшчэ ёсць падказка штучнага інтэлекту. А тут мне уже не магчымасці выкарыстаць. Я уже дзякую, Карла. Ну я все-таки наступнае пытанне. Ага, паводле каталіцкага веравучэння існуе адзін вечны Бог у 3 асобах. То бок гэта будет такая уже грунтоўная падказка. Ну так, але штучны інтэлект можа памыляцца, а Карл Акуціс не памыляецца. Я ўвогуле не магу ўзлецець. Хочу, но не могу. Я яшчэ вось на этот вот измерительный прибор натисну зараз. Як называюцца разумныя бесцелесныя істоты, створаны Бог? Это іншае пытанне можна. Так, змена пытання. Змена паветра просто. Ясно, зразумела. Ну вось. Все в чырвоных крыжах теперь. Ну не лететь мне. То бок такая і гульня з падвойным дном. То бок ты можаш реально згубіць веру ў сябе. Дзякуючы вось гэтым Карла клубовскім праграмістам. Прыйшлі такія? Ну, не, дзеці спрабуюць. Дзеці вельмі цэлеўстрэмлёныя. Прабачце за расізм. Так, яны спрабуюць, у них не атрымоўваецца, спрабуюць, не атрымоўваецца, спрабуюць. Там жа пытанне паўтараецца, нават калі яны там розныя ўвесь час, там па 7 пытанняў, яны змяняюцца. Там з сотага пытання можна, свога папыткі. Один. Памятаете, был такі анекдот про маму, которая зашла в покой, а там дитё сидит и кричит: «Хочу! А это заела пластинку. Хочешь, я расскажу тебе сказку? Хочешь, я расскажу тебе сказку?» Это прыкладна вось про вось гэтае пытанне. Макс, што яшчэ, Макс і Віталь, што яшчэ ёсць важнае, пра што тут трэба сказаць, а я не сказала і не запыталася? Я бы сказаў пра водгукі, можна? Про 6 водгуках. Не, такі прафесіянальны взгляд на гэта. Сам пішу водгукі на прыкладанні, і калі мне вельмі гэта штосьці не падабаецца, я заўсёды луплю одну зорку і пішу. І са мной заўсёды звязваюцца распрацоўшчыкі, і я кажу: я распрацоўшчык, калі ласка, тут такое месца, зрабіце лепей. Вось, і кажуць, там у наступнай версіі будзе там выпраўленне і так далей. Пасля гэтага я, калі са мной выходзіць на сувязь, я удаляю гэты водгук, магу 5 паставіць, але не забываюся пра гэта, таму што, каб прыцягнуць увагу, ведаю, што усе гэтыя адзнакі на вялікіх праектах, яны так вельмі важна да іх ставяцца, і таксама і у нас было бы таксама, калі б у нас было 100 водгукаў, мы б іх усе прачыталі, усе апрацавалі і, напэўна, зрабілі б лепш. Так што пішыце водгукі. У вас было 100 водгукаў і нават больш. І каб па спампоўванням было не 100, а каб усе, хто карыстаецца беларускай мовай, каб, па-першае, іх колькасць памножылася, а па-другое, каб памножылася колькасць тых, каму сапраўды цікава пагуляцца ў «Хачу на неба». Праўда, так хочацца. Так хочацца, чтобы людзі вось гэтае нармальнае, добрае і мілае мелі ў сваёй кішэні і ў гэта гуляліся і паляпшалі свае веды. Як гэта зрабіць? Алінка? Алинка у нас тут специалист по безнадежных ситуациях. У нас насамрэч вельмі натхніла гэта на IT-канферэнцыі быў такі выкладчык Роман Сердзюков, і ў яго была тэма камп'ютарныя гульні. І звычайна, калі вось гэтую тэму закранаюць, то адразу гэтыя гульні іх пачынаюць хейціць, што гэта так дрэнна, што гэтыя дзеці бедныя сядзяць у цэлы дзень у гэтых гульнях.
А ён, ведаеш, сваю канферэнцыю паставіў трошкі па-іншаму. Ён расказаў аб тым, што праз гульню можна многа чаму навучыцца, што ён расказаў, што ёсць для адукацыі гульні, ёсць адукацыі, калі вось дзеці вучацца самі ствараць гэтыя гульні, што можна не толькі гульні гэта тыкалка, якая ты, ну, папросту там, ну, штосьці робіш такое бездумнае. І вось мяне асабіста яго канферэнцыя вельмі натхніла. І я падумала аб тым, што вось, ну, класна, ну, вось, было б добра, каб былі хрысціянскія гульні, вось, менавіта камп'ютарныя, бо насамрэч іх, ну, не так шмат, вось. Так, каб знайсці, дзесьці, напэўна, у Польшчы ёсць распрацоўшчыкі, якія штосьці робяць, спрабуюць штосьці зрабіць. І мы пачалі глядзець, Roblox складана, Unity складана. Ну, як я не праграміст, для мяне гэта ўсё, ну, папросту космос падавалася. І на пэўны момант мне падавалася, што мы застанемся на папяровых гульнях, вось як гэта было раней. І ўжо ў мяне была распрацоўка папяровай гульні, ўжо так у галаве трошкі было. Але калі мы пачалі пытацца ў тыпаграфіі, то тебя не подпустили к картону? Молодцы. Ну, кошты, насамрэч, так. Вельмі высокія кошты, бо за одну коробку нам прапанавалі 9 рублёў толькі коробка, маленькая, невялічкая коробка. Гэта без напаўнення. І, канешне, мы разумелі, што нават калі мы возьмем там са сваёй дзесяціны, ну, якой мы прытрымліваемся, ну, і, дарэчы, клуб, усю гэтую справу мы робім за сродкі сваёй дзесяціны, мы разумелі, што мы ўсе сродкі аддадзім на гэтую гульню, і потым не факт, што хтось яе набудзе там за 20 рублёў, гэта, ну, для людзей зараз гэта можа шмат каштаваць. І таму мы адмовіліся ад друку гульні, вось менавіта з прычыны таго, што, ну, гэта дорага. І ксёндз Андрэй Сіповіч, ён нам, калі мы толькі яшчэ выпускалі рыцары без агана, ён нам сказаў аб тым, што чаму вы не думаеце аб тым, каб зрабіць камп'ютарную гульню. І на той момант гэта казалася чымсьці, ну, папросту незвычайным. І вось тут так хейцяць гэты шарык, але я насамрэч буду ўсё жыццё, напэўна, памятаць, калі мяне Макс паклікаў у кабінет і паказаў, як гэты шарык узлетае. Я разумею, што на той момант у мяне папросту, ну, змянілася ўсё маё жыццё, то есть, ну, у сэнсе вось кірунка Карла Клаб. Бо я зразумела, што раней тое, што рабілі ў Карла Клуб, гэта былі такія больш графічныя гульні, гэта быў там Тетрис, Макс, ён сам зрабіў яго, распрацаваў таксама, навучэнцы клуба, яны рабілі калькулятар. Ну, і мне гэта так, ну, здавалася так, ну, проста, ну, кнопачкі там, ну, ведаеш, так, я моцна ва ўсё гэта не ўваходзіла. Але калі паляціў гэты паветраны шарык, я зразумела, што, ну, можна вельмі класныя рэчы рабіць. А пасля, калі яшчэ Віталік далучыўся, які больш разумее ў гэтым, ну, у гэтых розных справах, ну, вось, ну, у мяне есть такое натхненне, сапраўды, што вось гэта аўтастрада да неба, яна будзе таксама, калі вось Кацярына Фільмановіч да нас далучыцца, сестра Фаўстына вось таксама абяцала сваю падтрымку, што гэта будзе прыгожы дадатак такі, то есть, і можа ён не будзе ідэальным, але гэта трэба спрабаваць, вось адказваючы на гэта пытанне. Атрымаецца, не атрымаецца, ну, мы паспрабавалі. І, ну, нас гэта з Максам натхняе. І вось таксама было гэта пытанне, навошта мы гэта робім. Вось асабіста я гэта, ну, вось, раблю таму, што гэта вельмі паляпшае нашы адносіны як сужанства. Бо гэта вялікая ласка насамрэч, калі муж і жонка штосьці вось спрабуюць рабіць разам, калі мы абмяркоўваем не толькі, дзе лепш нам там паставіць шафу, і нават не толькі нейкія нашы там духоўныя пытанні ці пытанні дзяцей, але калі вось нейкае служэнне нас аб'ядноўвае. І вось таксама мы яшчэ не пазнаёміліся з жонкай Віталіка, але думаю, што запросім таксама ў госці, што, ну, для нас гэта такая новая форма служэння і ўмацавання нашых адносін. Я вельмі таксама радуюся гэтаму, бо, ну, гэта таксама свае плёны дае. Алінка, дзякую табе, ты можаш, канешне, вось загнуць так, што аж слеза прошибает. Ну, менавіта з такого складаецца, дарэчы, Радыё Марыя. Вось прыйшла Алінка і яго такім напоўніла, і так мы і жывем цяпер усё жыццё. Пра грошы запыталася. Я хацеў дадаць пра грошы, што, ну, так. Клуб не вельмі шмат цягне там выдаткаў. Ну, это важное пытанне, вообще-то. Ну, так, или не так нам важно, цяжка было гэты год пражыць, скажем так, ну, як цяжка. Ну, мы на это разлічвалі, мы на это выделілі пэўную суму і потратили. Але важно згадаць пра тое, што на хакатоне мы там атрымалі прыз
і таксама добрую фінансавую падтрымку, якой нам хопіць яшчэ на год ставальніку. На што пойдуць гэтыя сродкі? Вот яшчэ не распределілі. У Аліны ёсць такое нейкае меркаванне, яна машыць рукамі. Не падпускаць картону, мы ўжо дамовіліся пра гэта. Отпустили. Да? Ну так, для нас гэта такая была натхненнем, калі мы атрымалі гэтыя грошы, нам вельмі не хацелася, каб... Бо так асноўны выдатак у нас гэта нутэла на тое, каб арганізаваць гэтыя нутэла сустрэчы, але не хацелася, каб гэта так, ну, разышлося на нейкія дробязі. І мы ведалі, што ў Іспаніі выйшла кінастужка пра благаслаўлёнага Карла Акуціса. Яна на іспанскай мове, і мы напісалі ў кінакампанію гэтую іспанскую, якая нават такую назву мае «Factory Dream», мара, і гэта наша такая была мара перакласці гэту кінастужку, і нам доўга так не адказвалі, але пасля мы адразу на ангельскай мове напісалі, пасля на іспанскай мове напісалі, і да нас вось таксама далучылася такая цудоўная перакладчыца Ірына Жабудоўская, якая вось згадзілася вось нам дапамагчы з перакладам, калі вось мы давоімся, і нам напісалі адказ, што зараз яны разглядаюць магчымасць дазволу для нас, беларусаў, перакласці гэту кінастужку. І мне, ведаеш, Женя, вельмі натхніў прыклад Артёма Ткачука. Ён аднойчы на Фейсбуку напісаў пра такую групу такіх энтузіастаў таксама, якія ўзялі і зладзілі ў Польшы канцэрт, на які зрабілі маленькі кошт, ну, за квіткі, і пасля ў іх там быў нейкая вялікая там задолжнасць, але яны не здаліся, яны вось папрасілі, каб ім дапамаглі, і вось так атрымалася, што яны зрабілі канцэрт, ведаеш, не проста нейкі мястэчкавы, так, маленькі там, ну, дзесьці там у нейкай парафіі, толькі штосьці закрытае, а яны зрабілі канцэрт, ну, быццам у арэне, так, ну, вось, ну, на вялікай пляцоўкі, калі кожны мог, вось, там, каталік, ты не каталік, не веруючы ты чалавек, але мог прыйсці на гэты канцэрт, і квіток дазваляў гэта. І яны там сабралі, там, ну, вялікую колькасць, вось, людзей. І ў мяне, вось, шчыра кажучы, ёсць такое бачанне, мара, напэўна, гэта зняць у Мінску кінотэатр, просты, сапраўды, там, ну, вось, як ён ёсць, так? І мець магчымасць запрасіць на гэтую кінастужку, ну, людзей не толькі каталікоў, то есть, ну, вядома, што каталікоў у першую чаргу, але каб меў магчымасць кожны вось прыйсці. І вось, ну, есть у мяне такая мара, вось, і адбудзецца, не адбудзецца, не ведаю, але калі ёсць на гэта Божая воля, то, напэўна, будзе. Не ведаю, ці хопіць гэтага прыза нам на гэта, але мара ёсць. Фундамент будзе фінансавы. Ну і калі ўжо ад Карла клуба прайшлі гэтага фільму, напэўна, трэба яшчэ пару слоў хаця б згадаць. Напэўна, мы ўдзячныя і признательны, обязаны вынікам і перамогам пэўным нашага клубу, нашаму апекуну нябеснаму, благасловеннаму. Ужо хутка праз 2-3 тыдні альбо можа на дату выйсця ў гэтай перадачы ўжо святому, таму што на пачатак жніўня запланавана кананізацыя яго, Карла Акуцісу. Вось гэта быў такі хлопчык, якому было 15 гадоў, ён таксама быў айцішнікам, увлекаўся, там ствараў сайт, быў вялікім аматарам эўхарыстыі, таму вось калі вы гэту гульню бачылі, там на небе там блокі, і там эўхарыстыя такая вялікая на небе, да якой мы імкнемся, гэта мы ад яго ўзялі, таму што, ну, ён быў аматарам эўхарысты, ён рабіў сайт, які быў прысвечаны эўхарыстычным цудам. Гэты сайт ўжо дарабілялі іншыя людзі, таму што у падлеткавым узросце 15 гадоў яму дыягназавалі лейкемію, і ён хутка вельмі за пару тыдняў ужо і памёр. І быў сапраўды святым чалавекам, з багатай сям'і, але быў вельмі, слова Аліна падкажы, шчодрым і великадушным, дапамагаў усім людзям, усім, каго ведаў, ахопліваў любоўю. І вось таму, калі Аліна знайшла ў Вікіпедыі даты, што 5 ліпеня гэта дата беатыфікацыі Карла Акуціса, гэта натхніла нас працягнуць і наследаваць яго мэту, яго мары, і вось стварыць такі клуб, выкарыстоўваць IT, каб служыць Богу. Давайте теперь практычныя звесткі для тых, хто хоча стаць IT-энтузіастам і навучыцца і служыць людзям, Богу і касцёлу праз гэтыя свае веды.
Калі пачынаецца рэкрутацыя в ваш клуб на будучы год, як гэта будзе адбывацца, якія ўмовы? Мы ўжо пачалі аб'явы змяшаць, і в прынцыпе на нашай старонцы Instagram будуць і на сайце таксама carlclub.by будзе інфармацыя, можна, то есть ёсць контакты, можна нам пісаць ужо цяпер, ужо зараз, можна в эфир звоніць і записывацца, каму ёсць гэты ўзрост 14-17 гадоў, можна паспрабаваць плюс-мінус 1 год, калі нехта вельмі жадае, или толькі исполнілася, альбо хутка спомніцца 14, і мае такое жаданне, можна записывацца. Заняткі будуць праходзіць па суботах, дата предварительная 13:00, 2 гадзіны заняткі, але дата будзе скарэктавана в залежнасці ад таго, якая група наберацца, каму як будзе зручна. Праходзяць заняткі не кожную суботу, амаль кожную 3 суботы на месяц. Одну суботу трэба адпачыць. Вось, пачынаецца ў верасні заняткі. Хатнія заданні будуць? Будуць. Складаныя? Не. Ну ладно, складаныя. Добра, дзякуй шчыра за аповед. Дзякуй за аповед, за ваше служэнне, за ўсё, што вы робіце тут для нас на этой зямлі. Вы робіце шмат, я ведаю. І дзякуй, што далучаецесь яшчэ да нас розныя людзі, якія в этот странны клуб ніколі не прыходзілі, энтузіастаў ва ўсіх накірунках. Жадаю вам плёну, вось каб плён быў па ўсім накірункам, і чтобы колькасць была, і каб удзяжнасць была, і каб гульні спампоўвалі, і каб водгукі пісалі, і каб гэта ўсё было запатрабавана, адудзяджана і тут, і там потым. Дзякуй вам. Дзякуй. Госці ў студыі, тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.